вас нашыя нязменныя паплечнікі. Кожны новы дзень можа адкрыць штосьці неспазнанае пра нас саміх. Варта толькі мець жаданне. Калі нашыя памкненні адгукаюцца, далучайцеся. Мы не ведаем стомы, таму, ігнаруючы час і надвор'е, выпраўляемся зранку ў чарговае культурнае падарожжа па краіне. Сёння нас чакае фальклорная экспедыцыя за нумаром 683. Рушым разам наперад у мінулае да заходніх межаў краіны. У прадчуванні радаснай святочнай сустрэчы мы праехалі 257 кіламетраў. Наш прыпынак гэтым разам — фактурная сядзіба, што непадалёк ад Жытомлі Гродзенскага раёна. Хутка шчадрэц, і мы падтрымаем добры настрой, зладзіўшы калядкі супольна з узорным фальклорным калектывам «Васілёчкі» і народным тэатрам народнай песні «Матуліна песня». Усё ў нас наперадзе, а ў сучаснасці візіт у студыю гуказапісу. Там рыхтуюцца пачаць працэс па пераапрацоўцы народнай песні саунд-прадюсер Геннадзь Саракваш і спявачка Каця Оушен. Рад приветствовать вас, друзья. Сегодня мы в праздничном посленовогоднем настроении и записываем достаточно радостную, позитивную песню. Нам поможет Катя. Катя, приветствую. Привет, Геннадий. Как настроение? Прекрасное, солнечное, как Я всегда. вижу по тебе. Какие впечатления от прослушанной оригинальной версии нашей будущей песни? Просто потрясающе. Я вообще очень люблю белорусскую культуру, особенно белорусские такие традиционные, старые песни наших бабушек, прабабушек. Ну и особенно вот эту песню, которую мы вот-вот готовимся разучить, записать. В ней очень много такого жизненного, такого яркого, такого вот девичьего по-настоящему. Каця Оушен, вядучая артыстка беларускай танцавальнай сцэны, аўтар і выканаўца ўласных песень, супрацоўнічае з брытанскім лейблом. За 2 гады выпусціла два сольных альбомы, адзіная айчынная спявачка, якая выдае кожны трэк на дзвюх мовах — рускай і англійскай. Возвращаюсь домой скорей, миллионы горят огней. О-о, лечу домой, ничего мне даже нет, снова быть на родной земле. Вы не такой, лечу домой. Добрый вечер всем вам! Счастливая родина! Добрый вечер всем вам, счастлива родина, породила дева подвечного сына. Хвалу Богу даймо, весело спяваймо, святый вечер на земле. Вёска Жытомля, дзе мы сёння прыпыніліся, летась адзначыла 485 гадоў з дня заснавання. Жытамлянцы лічаць, што зямля тут самая ўрадлівая ў наваколлі. Адсюль і назва Жытомля, жытняя вёска, жытніца. У 1813 годзе маёнтак Жытомля быў усяміласціва падараваны графу Тармасаву Аляксандру Пятровічу, удзельніку вайны 1812 года. Пасля смерці графа маёнтак выкупіў палкоўнік Парчэўскі, які пакінуў яго ў спадчыну сынам і дачцэ Розе, мастачцы. Малявала Роза палотны на біблейскія тэмы, магчыма, і для тутэйшай царквы. А яшчэ існуе пра паходжанне назвы Жытомля такое паданне. Калісьці даўно на скрыжаванні дарог пабудаваў карчму жыт Омля. Каля карчмы пралягалі дарогі, па якіх ехала многа люду. Большасць з іх прыпынялася ля карчмы, і імя Омля стала вядомае на ўсю акругу. Так і ўзнікла назва Жыт Омля, Жыдомля. Какая хорошая песня, может, еще одну паспяваеце? А вам якую брындушку ці святую? Божа, бронь брындушку, толькі святую на свята. Было б сказано, будзе зроблена. Тады слухайце, песня «Небо и земля» радостно спяваюць. Небо и земля радостно спяваюць. Ангелы свету дзіва абвяшчаюць. Хрыстос радзіўся, Бог аб'явіўся. Ангелы спяваюць, Бога вітаюць, паклон аддаюць, пастушкі играют, дзіва, дзіва абвяшчаюць. У Віфлееме вясёла навіна. Чыстая дзева нарадзіла сына. Хрыстос радзіўся, Бог аб'явіўся. Ангелы спяваюць, Бога вітаюць, паклон аддаюць, пастушкі играют, дзіва, дзіва абвяшчаюць. Слова Айцова ўзяло сабе цела. У зямной цемры сонца засвяціла. Хрыстос радзіўся, Бог аб'явіўся. Ангелы спяваюць, Бога вітаюць, паклон аддаюць, пастушкі играют, дзіва, дзіва абвяшчаюць. Я традыцыйна бяру невялічкі тайм-аут, вяртаю вас з Жытомлі Гродзенскага раёна ў Мінск. Святыя вечары працягваліся 2 тыдні ад поснай куці да вадзяной. У гэты час ніхто аніякай работы не рабіў, баяліся, каб скаціне не пашкодзіць. Затое дзяўчаты варажылі, мужчыны ды хлапцы ў калядоўшчыкі хадзілі, ладзілі танцы, гадзілі музыкантаў, то бок плацілі ім грошы, запрашаючы на вечарыну. А вось ці дагодзяць нам творцы ў студыю гуказапісу, даведаемся, завітаўшы да Геннадзя Сыракваша і Каці Оушен. Да, создаем настроение, позитив. Здесь во вступлении пока ничего не делаем. Там будут части, где мы добавим вокализ. Ой, рано, рано куры запели, каляда, куры запели, ой, яшчэ раней Ганочка встала, Ганочка встала. И здесь можно максимально ярко. Часавши бацьку Да, выразительнее. Вставай, таточка, на перагляды. Что ж, отлично получается. Как ты сама чувствуешь? Ну, вообще, моя стезя по, так сказать, внутреннему состоянию, это всегда танцевальное, это всегда что-то энергичное, поэтому здесь все полностью В десяточку со мной, попали. Да, сплелось, с моими чувствами, с моими эмоциями, с моей энергетикой, однозначно десяточка. Как прошел Новый год? Как отметила? Ну, как ты знаешь, многие артисты в большинстве своем, они не отдыхают в Новый год. Как правило, это работа, работа, работа. Я не исключение. И, конечно, тоже были концерты, тоже То делилась есть было своим творчеством. насыщенное время. Ну, это всегда, да, елки. Мы называем это елки. Ну а что? Панішу каляду паспяваць, шчасця і долі пажадаць. Ой, там на горы снеги морозы, ей коляда, снеги морозы, ей коляда, снеги морозы. А под горою быстра реченька, ей коляда, быстра реченька, ей коляда, быстра реченька. А по той речаньке чавышок плыве, ей коляда, чавышок плыве, ей коляда, чавышок плыве. А у ту човнушку красный молодец, ей коляда, красный молодец, ей коляда, красный молодец. Стружа стрелоньки, все скалиноньки, ей коляда, все скалиноньки, ей коляда, все скалиноньки. Стружа малює, на Дунай пускає, ей коляда, на Дунай пускає. А зараз віншаванне панічу. Каб панічу так сталася, як у песні гадалася. Дзякую. Спадэнька, так у цябе ж яшчэ чатыры ўнучачкі. Ну і добра. Дзяры пер'я. Делай подушки, бо скоро замуж будуць выходить. Ну, як трэба, то буду рабіць, што ж. Не знаю. Будем І буду рабіць, усе будем Баба браць. помогать будет. Тады для твоих внучек, как здоровенькие росли и счастливо замуж пошли, песня. Рано куры запели, коляда, куры запели. Ой, еще ранее Ганночка встала, коляда, Ганночка встала. Ганночка встала, косу чесала, коляда. Працягваем знаёміцца з маўклівымі сведкамі падзей, што адбываліся ў гісторыі вёскі Жытомля Гродзенскага раёна. Захавалася тут драўляная дабравешчанская царква, пабудаваная ў 1743 годзе. Храм быў абноўлены ў 1864. Захаваўся адзін дакумент: апісанне жытамлянскага касцёла на аснове інвентарызацыі ад 1927 года, які пацвярджае тое, што царква будавалася як касцёл. Вядома, што ў 1905 пры царкве працавалі дзве царкоўна-прыходскія школы. Ад храма амаль на кіламетр расцягнулася самая старая вуліца вёскі, цэнтральная. Паколькі вуліца досыць доўгая, то тутэйшыя жыхары ў якасці арыентыраў выкарыстоўваюць не нумары дамоў, а толькі ім вядомыя прыкметы. Напрыклад, ля царквы, за царквой каля мастка, за хатай святога ля крыжа. Святы — так празвалі мясцовага жыхара Полудня Уладзіміра, які быў старастам у царкве. У куце яго сядзібы меўся драўляны крыж, так і павялося: у святога ля крыжа. Але гэта яшчэ не ўсё. А што яшчэ? Гаспадары, адгадайце загадку. Якую? Якую? Хто ў чырвоных ботах ходзіць па балотах? Не, дзеткі, гэта не жораў, гэта бусел. Буслік, што ля нашай хаты вядзецца. Мы якраз гэтага бусла з сабой прывялі. Ох ты! Добра клюй, добра, добра клюй. Какая хорошая пташка! А гаспадара? Великая, ласкавая. Не ўцять, не взять. Гаспадара таксама клюнь трохі. Клюнь, клюнь, добра. О. Ну, калі не ўцять, не ўзяць, то шаноўным гаспадарам трэба нашаму буслу мяшэчак жабкаў даць, каб часам не схуднеў. Ой, жабкаў-то мы не маем. А вось мяшочак з крупамі, калі ласка. Слухайце, гаспадары, а за буслом неяк не гегла і каза з кустов прыбегла. А ці патрэбна вам каза? А якая? Ой, конечно, потребно, гаспадарам. Го-го-го, коза! Го-го, шэрая! А дзе ж ты была? Па полю бегала, А каго ты там плачала? ваўка шэрага. А ці баішся ты яго? Не, не баюся я ні ў полі ваўка, ні ў лесе стралка. А баюся я дзеда, у яго барада седа. Ты ў мяне, каза, глядзі, не вырабляйся, аб чым гавару табе, слухайся. Устань, козонька, устань, матухна. Гаспадыня наша хароша, дасць табе торбу грошай, мерачку овса, а зверху кілбаса. А сала? Давай. Тры кускі сала і таго мала. Чацвёрты пірог, каб казу сцярог. Ай, козачка, а што ж ты не ўстаеш, козачка? Мне плечыкі баляць. Давай табе палячу плечыкі. Палячу. Ой, козачка, ну як? Ну, Ой, не, добра. а чаму не ўстаеш? Табе яшчэ што? Мне галоўка Галоўка, баліць. давай табе галоўку палячу. Галоўку табе, козачка. Раз Давай. галоўка баліць, то трэба гаспадарам гэтай хаты козачцы кубачак моцнага квасу наліць. Вот. А цыганцы ручку позолотить, что ля козочки завихалась. На, козочка, табе кваску на мятку. На, моя хорошая, давай ты попей. О, ля козочки завихалась, оживить старалась козочку нашу. А чаму ж яна не ўстае, козачка? А дзеду даць і на пугу грошай, каб каза не брыкалася і дзеда слухалася. І за калядкі для тваіх унукаў, бабуля, не забудь заплаціць. Ах, бог ты мой, бог. Гэта ж выцыганіць усе грошы. Ага. Выцыганіць усё на свеце. Але Козачка. Але ж трэба даваць. Гаспадынька, Што ж нясі. ты зробіш? Ну, Козочка. Так, І дзеду, і цыганцы. Кавалак салка. Кілбаска. І пірожок у мяшок. Валяецца, каза падымаецца. Ой, хитрая наша коза, ой, хитрая. Козачка умная, але і заплацілі то мы добра. Добра, Добра. За добрую каляду шчодрым гаспадарам танчик прибамбанчик от колядовщика. Дзякуем гэтаму дому, пойдзем к другому. Робім яшчэ адзін невялічкі перапынак у святкаванні калядак у вёсцы Жытомля Гродзенскага района. Крыху пра дзявочую варажбу. Так дзяўчына выбягала з хаты на пажарыска, месца, дзе калолі свінню, і слухала, у якім баку сабакі брэшуць, туды яе і будуць замуж браць. Яшчэ абняўшы штыкеціны, ляскі, перабіраючы, казалі: «Кол калец, хлапец удавец». Канешне, прагнучы выйсці замуж за хлапца. А вось чаго прагнуць у студыі гуказапісу саунд-прадюсер Геннадзь Сыракваш і спявачка Каця Оушен, даведаемся разам. Другие стали за Да, не уходим, остаемся с той же динамикой. Близко под сеньми, что за садами ты им отказали, за воротами ручники дали. Отлично, хорошими темпами движемся. А скажи, пожалуйста, насколько насыщенным был прошлый год? Довольно насыщенный, как и позапрошлый. Я успела выпустить второй свой студийный альбом. Вышел он 2 июня. Называется он «Двигаться дальше». На английском «Moving On». Почему транслирую еще на английском языке? Потому что я пишу все свои песни на двух языках и выпускаю каждый свой релиз. Я делаю на двух языках, на английском и на русском. Вот. И понятное дело, что второй альбом не исключение. Первый, кстати, тоже был на двух языках. В новом году я планирую выпустить третий свой студийный альбом. И, конечно, видео и не одно. Каждый свой трек я поддерживаю обязательно картинкой. Ну, я вижу, периодически в хит-парадах вижу твои песни. Это так. На белорусском радио песня «Вместе», а также «Коснись, увала», такая зажигательная, была номером один не один раз. А также в хит-парадах на телеканалах музыкальных. Поэтому, конечно, работы много, побед много, но хочется еще больше двигаться дальше и ну, стремиться к чему-то еще большему. Ну, мы желаем тебе успехов в твоей творческой деятельности, в твоей профессии. Спасибо большое. Рута моя, рута, рута зеленая, а я в своей мамы яшчэ маладая. А я в своей мамы яшчэ маладая. А Гуляла, гуляла, аж до поздней ночи. А хто завидує, хай заплющить очі. А хто завидує, хай заплющить очі. Рута моя, рута, рута зеленая, а я в своей мамы яшчэ маладая. А я в своей мамы яшчэ маладая. Працягваюцца каляды, і гэтае свята мела свае рытуальныя стравы. Менавіта пра жытамлянскія пачастункі на постную куццю ў нашай рубрыцы «Простыя традыцыі». Нашыя дзяды адзначалі тры куці: посную перад першым днём свята, багатую, тоўстую, шчодрую мясную перад Новым годам, галодную перад Вадохрышчам. Лілія Мікалаеўна Размысла, тутэйшы бібліятэкар, ведае ўсё пра адметныя жытамлянскія стравы. Ёсць і адметныя, ёсць такія агульныя, як на Беларусі. Па-першае, куця — это традыцыйная везде, яна і такая, мусіць, у нас у Жытомлі. Дзеці, а цяпер паглядзіце, бульба неабіраная, якая смачная, з волікам. Вось волік стаіць, бярыце бульбачку, волік. Адметна для Жытомлі гэта вось бульба неабіраная з волікам. Як вы, можа, чулі такую назву ці не, но гэта наша мясцовая назва. Волік — гэта свайго рода падліва ці мачанка, але яна гатавалася на сялёдцы. Спачатку бульба абіралася, смажылася, потом туды дабаўлялася сялёдка, таксама смажылася, а потым, як і для любой мачанкі, мука, вада і всякія прыправы, здобы. А зараз давайте паспрабуем жытамлянскага квасніка. Як па мне, самая экзатычная жытамлянская страва — кваснік. Па сутнасці грыбны суп, які гатуюць на посную куццю і ў іншых мясцовасцях. Але толькі ў Жытомлі ў яго дадаваўся бурак, селядзец і рыба. Але ж кваснічок, ай, не дарвацца. Нязвыклае спалучэнне, на дзіва атрымліваецца вельмі смачна. Але слухаем і занатоўваем далей. Белы кісель рыхтуецца з аўсяных хлоп'яў, трэба яго замачваць і даваць яму забрадзіць, і потом выварваць. А яшчэ салодкі кісель, які рыхтуецца з ягад, з варэння. Белы кісель мы ўжо паспрабавалі, а вось салодкі кісель. Ой, гэта тое, што я люблю. Каму наліць? А запівалі асноўныя калядныя стравы ўзварам. Па сутнасці кампотам з сушаных яблык, грушаў, ягад ды зёлкавых траваў для асабліва вытанчанага каларыту. Як бачыце, нават постныя стравы могуць радаваць самымі рознымі смакамі, так што варта не губляць нашыя простыя традыцыі, каб не страціць сувязь з продкамі. Бывайте здоровы, все луги дубровы, куды пахаджалі мае босы ногі, куды пахаджалі, хадзілі. Сын наш любе стала. Бывайте здоровы, все луги дубровы, куды пахаджалі, мае босы ногі. Ну что ж, мы закончили. Скажи, пожалуйста, какие впечатления у тебя остались от нашей совместной работы и от песни, которую мы сделали? Только самые лучшие и теплые, потому что песня сама по себе теплая, аранжировка классная, Гена, которую ты сделал. Ну и сама запись проходила просто на ура. И если ты заметил, а ты заметил наверняка, что мы записали ее довольно быстро, а все потому, что когда нравится материал, когда он твой, то ты быстро абсолютно с ним справляешься. Это была одна из самых быстро записанных песен в моей истории. Серьезно? Ну это круто, класс. Ну что ж, наступает старый Новый год. Старый Новый год во всем мире, ну, как-то не празднуют. Но у нас, в Беларуси, в России, в наших братских странах, конечно же, это большой праздник. Поэтому с наступающим старым Новым годом. Пусть в вашей жизни будет как можно больше ярких событий. Вообще это год лошади огненной, да, поэтому, ну вот огонь — это вообще стихия энергии. Желаю вам энергии, как можно больше, достижения ваших целей, любви, тепла, уюта в вашем доме и, конечно, крепкого здоровья всем вам. Вось і застаецца ў мінулым працэс надання новага гучання дзявоцкай каляднай песні і нашае гасцяванне ў Жытомле ля Гродна. Ужо зараз будзем слухаць адаптаваны да сучасных варункаў варыянт гісторыі пад назовам «Ой, рана, рана куры запелі» у выкананні Каці Оушен. Я ж прызначаю спатканне праз тыдзень. З'ездзім у Куляшы Шчучынскага раёна. Паслухаем, як спяваюць куляшоўскія сяброўкі. Вы ж не забывайцеся па нумары, што бачыце на сваіх экранах. Тэлефануйце ў рэдакцыю, калі менавіта вы ці ваш калектыў захаваў самабытную народную фальклорную спадчыну. Станьце героем нашага праекта. І не стамляюся нагадваць, усе апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю. Ой, рано, рано куры запели, коляда, куры запели. Ой, я ще рано, Ганочка встала, Ганочка встала, косу чесала, косу чесавши, батьку будила. Вставай, таточка, на перегляди, бо приехали троє.